Другое пасланне да тэсаланікійцаў. Раздзел 3. Нарэшце, браты, маліцеся за нас, каб слова Пана пашыралася і было праслаўлена таксама, як у вас, і каб мы усцерагліся ад крывадушных і ліхіх людзей, бо не ўсе маюць веру. Верны ёсць Пан, які ўмацуе вас і захавае ад ліхога. Мы ўпэўнены наконт вас у Пану, што вы робіце і будзеце рабіць тое, што мы наказваем вам. Хай жа Пан скіруе сэрцы вашыя да Божай любові і Христовай цярплівасці. Наказваем вам, браты, у імя Пана нашага Езуса Христа, каб вы асцерагаліся кожнага брата, які жыве ў бязладдзі і нязгодна з традыцыяй, якую прынялі ад нас. Вы самі ведаеце, як трэба наследаваць нас, бо мы не лайдачылі сярод вас, і ні ў каго не елі хлеба дарма, але цяжка і ў мазалях працавалі дзень і ноч, каб не абцяжарваць нікога з вас. Не таму, што мы не мелі ўлады, але каб саміх сябе даць вам як прыклад для пераймання. Калі мы былі ў вас, то наказвалі вам. Калі хто не хоча працаваць, няхай і не есць. Але мы чулі, што некаторыя сярод вас жывуць у бязладдзі, нічога не робяць, але займаюцца марнымі справамі. Такім загадваем і заклікаем іх у Пану Езусе Христе, каб яны працавалі ў спакоі і елі уласны хлеб. Вы ж, браты, не пераставайце рабіць дабро. Калі хто часам не паслухае словаў паслання нашага, таго асцерагайцеся, ды не сябруйце з ім, каб быў асаромлены. Аднак не лічыце яго ворагам, але настаўляйце як брата. Сам Пан спакою няхай ва ўсім і ўсяляк адорвае вас спакоем. Пан з усімі вамі. Уласнаручнае прывітанне маё, Паўла, што ёсць знакам у кожным пасланні. Так я пішу. Ласка Пана нашага Езуса Христа з усімі вамі.